Вучыцца перамагаць. Свята з нагоды Дня ведаў адбылося сёння і ў Гомельскім вучылішчы алімпійскага рэзерву. Пад'ём дзяржаўнага сцяга пад гімну «Твой гонар» на чэмпіянатах свету, Еўропы і алімпійскіх гульнях. Гэта кульмінацыя кар'еры прафесійнага спартсмена. З адпаведнай цырымоніі распачалася лінейка ў вучылішчы. Выхоўваць чэмпіёнаў тут умеюць, амаль кожны прызёр ці пераможца прэстыжных стартаў. Гомельскае вучылішча адно з лепшых у краіне. Навучальны год распачаўся для больш чым 300 юнакоў і дзяўчат. 80 з іх навічкі. Праўда, ў спорце іх пачаткоўцамі не назавеш. 11 членаў нацыянальных зборных, 2 майстры спорту. За лета сур'ёзна ўмацавалі матэрыяльна-тэхнічную базу, так што навучальны і трэніровачны працэс стане яшчэ больш эфектыўным. В училище созданы все условия для хороших результатов. Бесплатное питание, хорошие учителя, очень хороший режим. И дисциплина. Мы берем лучших из лучших. То, что ребята попадают уже со спортивными результатами, это нас радует. Мы очень тесно взаимодействуем с тренерами спортивных школ. Есть понимание. Ну и надеемся, что эти ребята здесь не потеряются, потому что в нашем училище созданы все условия.